Китайские высокотехналагичныя цяпліцы плануюць размясціць на беларускай зямлі з сістэмамі кантролю тэмпературы, вільготнасці, асвятлення і паліву. Працуюць на аднаўляльных крыніцах энергіі, збіраюць і аналізуюць звесткі, праводзяць маніторынг і дыягностыку стану раслінаў. Лукашенко дамовіўся ў Пекіне з топ-менеджерамі кампаніі Шаньдун Лисенте Агротехнолоджи. Но это надо делать быстрее. Маўляў, цяпліцы асаблівыя, і хто першы іх зробіць, зойме нішу на рынку. Калі ж глядзець вокам навукоўца, нічога нового тут няма ў прынцыпе, ніякіх унікальных тэхналогій, ні тым болей нейкага R&D унікальнага. Кітай прапануе стандартныя цяпліцы 4-го пакалення, якія паўсюдна выкарыстоўваюцца ў светавым аграбізнесе. Польскія фермеры іх выкарыстоўваюць. Свае цяпліцы яны ўжо збудавалі ў 40 краінах свету, таму ў лік першых Лукашенка не трапіў. Кітай будзе выступаць як донар грошай і тэхналогій, а Беларусь гэта будзе лагістычная пляцоўка для рынку СНД, пастаўшчык вельмі таннай працоўнай сілы. Высветлілася, што цяплічны бізнес Лукашенка аддае цяплічным бізнесоўцам, сваім сябрукам Дмітрыю Баскаву, які ачоліць вырошчванне кветак, і Сергею Цяцерыну, які зоймецца гароднінай.